Старажытная вёска Пінкавічы, што ў 7 кіламетрах ад Пінску, хоць і адчувае пастаянны ўплыў гораду на сваё шматвекавое існаванне, змагла захаваць уласныя аўтэнтычныя традыцыі. Ды такія, што нідзе больш не сустрэнеш, не ўбачыш і не пачуеш. Адна з іх звязана з провадамі зімы. Не проста абрады, цэлы абрадавы комплекс з песняў і карагодаў, што ладзіцца на 9-й дзень пасля Вялікадня і называецца «Провадна нядзеля». Тут актыўна захоўваюць вось ужо на працягу 35 годов. Я вот с 85-го года сюда приехал, с Восточной Белоруссии, и тут вот создал этот коллектив. И постоянно у нас эти народные песни, танки эти на местном, как говорится, хороводы, ну тут по-местному танки. И оно всегда это было у нас, всегда. Сразу женщинам показали, а у нас есть такой обряд. А давайте его возродим. И вот так постепенно стали возрождать. Асноўныя ўдзельніцы калектыву «Крыніцы» – мясцовыя старажылы. Менавіта яны стаялі ля вытокаў усіх адноўленых традыцыйных спеваў, карагодаў і рытуальных дзеянняў. Тое, што бачылі яшчэ ў сваім дзяцінстве, дэманструюць сёння чарговаму пакаленню. Третьему танку дівка в злоті, гей, гей, дівка в злоті. Обряд проводили всегда тогда, як починало змеркатися. Вот, люди після роботи приходили, собиралися, водили танки і співали пісню «Проведемо зиму». За тою піснею бігли по вулиці до кінця вулиці в ріку. От, заводили в ріку, проганяли за ріку зиму, щоб не було вже, розривали по дорозі пути зими. Усё дзеянне ад першага карагода, праходу па вуліцы і да фінальнага спаборніцтва ля ракі суправаджаецца песнямі выключна на мясцовай паляшуцкай гаворцы. Яе тут можна пачуць і сёння. Карагоды ці танок адсыл да языцкіх часоў. Не мяняецца спрадвеку і сэнс песень. У цэнтры спеваў прырода і чалавека, жыццёвае кола і няпростая жаноцкая доля. Наогул на Палессі і на ўсходнім і на заходнім адносна іншых тэрыторый захавалася даволі многа традыцый, але зноў жа не так часта іх можна ўбачыць у такім вот поўным аб'ёме і у такім вот багатым выяўленні. Таму што часам гэта там адзін карагод, часам гэта там некі адзін выбітны танец, адзін нейкі абрад. А вось тут карагоды займаюць жа пэўны перыяд, будзем памятаць пра гэта. Унікальнасць пінкавіцкага абрада стала падставай для ўнясення яго ў спісы нематэрыяльнай культурнай спадчыны Беларусі. Спрадвечная традыцыя атрымала дзяржаўны ахоўны статус і стымул для захавання і развіцця. Падтрымаць мясцовых энтузіястаў збіраюцца раённыя ўлады. Спадзяемся, што гэтае свята стане нагодай для правядзення такога маштабнага мерапрыемства, напрыклад, як конікі ў Давыдгарадку. Сёння першы раз мы правялі такое свята, але спадзяемся, што гэта будзе вот пачатак вялікага, адкрытага, рэгіянальнага свята на Піншчыне. Дарэчы, пінкавіцкая карагодная традыцыя не адзіная захаваная і ўзятая пад ахову дзяржавы. Статус гісторыка-культурнай каштоўнасці яшчэ раней атрымаў і вясновы абрадавы карагод «Стрылка». Яго праводзяць на першы дзень Вялікадня ў Драгічынскім Бездзежы.